Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфам спявай. Хамф згубіўся. Аднойчы Хамф гуляў са сваёй сяброўкай Лун. Ау! Твоя корона зламалася. Таму што гэта не карона. Гэта ты, Яра. Яна і мусіць быць такой. Лун удавала з сябе прынцэсу. А цяпер давай пабудуем для мяне замак. Прынцэсе патрэбна шмат падушак, каб прысесці. Хамф дапамог Лун пабудаваць вялікі замак з падушак. Я таксама хачу быць прынцэсай. Ты не можаш быць прынцэсай. Ты хлопчык. Але мне падабаюцца падушкі. Добра. Будь прынцэсай, калі хочаш. Прынцэсы любяць скакаць. Так, мы гэта любім, праўда? Лун, ужо час ісці ў краму, бо потым, як вернемся, будзе надта позна гатаваць вячэру. Але мы гуляем. Мы ненадоўга. Зможаце пагуляць, калі вернемся. Лун не хацелася ісці ў краму. Але часамі трэба рабіць пакупкі нават насуперак жаданню. Прынцэсам не падабаюцца крамы. А мне крамы падабаюцца. Няўжо? Так, мне падабаецца вазіць каляску. О, і я так магу. Я вельмі добра важу каляску. Хадзем, дзеці, вы ж не хочаце згубіцца? Хамф не хацеў згубіцца, таму ён паспяшаўся за мамай Лун. І вось яны ў краме. У гэтай краме Хамф яшчэ не бываў. Так многа трэба паразглядаць. Напрыклад, малюнкі над столлю. Або гару з хлеба. Ой, прабачце. Можа, лепей я павязу каляску? Лун, паглядзі! Хамф знайшоў рыбны аддзел. Там столькі усялякай рознай рыбы. Некаторыя троху пужалі. Гэта не рыба, а марскі монстр. Дзеці, хадзем! Вы ж не хочаце згубіцца? Што нам яшчэ трэба? Бульба, салата, апельсіны. Я ведаю, дзе ляжаць апельсіны. Не. Не. А дзе апельсіны? Вунь яны! Хамф, што ты робіш? Мне не трэба так шмат апельсінаў. Я не хацеў. Нічога, Хамф, часамі здараецца. Хадзем, дзеці, вы ж не хочаце згубіцца? Хамф не хацеў згубіцца, але хацеў пакласці ўсе апельсіны на месца. А потым ён паспяшаўся за мамай Лун.
І ён ішоў проста за ёю, каб дакладна не згубіцца. Але хутка заўважыў, што нідзе не бачыць Лун. Можа, Лун згубілася? Вітаю. Голас не гучаў, як голас мамы Лун. Гэта была не мама Лун. Ты згубіў сваю маму? Не, я згубіў маму Лун. І згубіў Лун. І цяпер я сам таксама згубіўся. Хамф яшчэ ніколі не губляўся. І яму гэта не падабалася. Хамф! Вось ты дзе! Мы з мамай усюды цябе абшукаліся. Думалі, што ты згубіўся. Я стараўся не згубіцца. Але я пайшоў не за тымі нагамі. О, Хамф! Хамф, Лун і мама Лун вырашылі трымацца за рукі ўсю дарогу дадому. Вітаю. Дзе былі? Мама! Мы толькі што з крамы, а я згубіўся. О, Хамф. Я вельмі рада, што ты знайшоўся. І я. Мне было так сумна згубіцца. Хамф любіў абдымацца, калі сумаваў. Можа, зноў пагуляем у прынцэс? Але гуляць у падушачным замку таксама любіў. Гэтым ён і заняўся. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай.